разам з намі дапамагалі ствараць гэты альбом. І гэта пераклад тэкстаў Алена Мартьянова. Дзякуй. Пераклад на ангельскую мову. Для нашых замежных аматараў. Таксама хочацца падзякаваць за цудоўную і яскравую вокалку Денису Лихалапу, які заўсёды з намі. Дзякуй, Дзень. Нам хочацца падзякаваць польскаму інстытуту, польскай амбасадзе, амерыканскай амбасадзе за дапамогу ў арганізацыі нашых гастроляў. Дзякуй, вялікі. Дякую, што візы нам далі. Які вибір? Нам хочацца таксама падзякаваць гаспадыні Дома творчасці, дзе мы захоўваем нашы каштоўныя інструменты, дзе мы маем магчымасць рэпетаваць. Дзякуй вам вялікі. Адрес не называем. І дзякуй всім нашим аматарам в інтэрнэце і сёння вам за те, што вы з намі, за те, што вы нам дарыце такую гару энергії позитивної, і такі позитивні вібрації, що ми самі любили. Шановні сябри, тиждень тому білоруський кікбоксер Виталий Гурков, Виталий Гурков вышел на бой за звание чемпиона света под одну из наших песен, нашу. И выиграл этот бой. И он, на жаль, сегодня тут быть не может, хотя хотел и намировался. Мел намер быть тут разом з нами, але його зараз немає, він в Києві. Тому гонор нашого чемпіона ми виконаємо ту пісню, під якою він виходив на цей бой.